Біблія, кніга Быццё, раздзел 5. І вось радавод Адама. Калі Бог стварыў чалавека, паводле падабенства Божага стварыў яго. Мужчыну і жанчыну стварыў іх, і дабраславіў іх, і даў ім імя – чалавек, у дзень стварэння іх. Адам жыў 130 гадоў і спарадзіў сына паводле падабенства свайго і паводле вобразу свайго, і даў яму імя Сіф. Дзён Адама пасля нараджэння ім Сіфа было 800 гадоў, і спарадзіў ён сыноў і дачок. А ўсіх дзён жыцця Адамавага было 930 гадоў, і ён памёр. Сіф жыў 105 гадоў і спарадзіў Эноса. Пасля нараджэння Эноса Сіф жыў 807 гадоў і спарадзіў сыноў і дачок. А ўсіх дзён Сіфавых было 912 гадоў, ён памёр. Энос жыў 90 гадоў і спарадзіў Каінана. Пасля нараджэння Каінана Энос жыў 815 гадоў і спарадзіў сыноў і дачок. А ўсіх дзён Эносавых было 905 гадоў, і ён памёр. Каінан жыў 70 гадоў і спарадзіў Малелеіла. Пасля нараджэння Малелеіла Каінан жыў 840 гадоў і спарадзіў сыноў і дачок. А ўсіх дзён Каінанавых было 910 гадоў, ён памёр. Малелеіл жыў 65 гадоў і спарадзіў Ярэда. Пасля нараджэння Ярэда Малелеіл жыў 830 гадоў і спарадзіў сыноў і дачок. А ўсіх дзён Малелеілавых было 895 гадоў, ён памёр. Ярэд жыў 162 гады і спарадзіў Эноха. Пасля нараджэння Эноха Ярэд жыў 180 гадоў і спарадзіў сыноў і дачок. А ўсіх дзён Ярэдавых было 962 гады, і ён памёр. Энох жыў 65 гадоў і спарадзіў Мафусала. І хадзіў Энох прад Богам пасля нараджэння Мафусала 300 гадоў і спарадзіў сыноў і дачок. А ўсіх дзён Эноха было 365 гадоў. І хадзіў Энох прад Богам, і не стала яго, бо Бог узяў яго. Мафусал жыў 187 гадоў і спарадзіў Ламеха. Пасля нараджэння Ламеха Мафусал жыў 782 гады і спарадзіў сыноў і дачок. А ўсіх дзён Мафусалавых было 969 гадоў, ён памёр. Ламех жыў 182 гады і спарадзіў сына. І даў яму імя Ной, сказаўшы: «Ён суцешыць нас у працы нашай і ў працы рук нашых, калі урабляцьме зямлю, якую пракляў Гасподзь Бог». І жыў Ламех пасля нараджэння Ноя 595 гадоў і спарадзіў сыноў і дачок. А ўсіх дзён Ламехавых было 777 гадоў, і ён памёр. Ною было 500 гадоў, і спарадзіў Ной 3 сыноў – Сіма, Хама і Яфета.